Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна абмярковаем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, як блізкімі, так і далёкімі. Ну зараз трошечку далей адыдземся ад межаў беларускіх і перасунемся у Нямецчыну, у слаўны горад Мюнхен, дзе нас чакаюць і сустракаюць. З намі на сувязі зараз суарганізатаркі і каардынатаркі фестывалю Мінск і Мінга Інна Валіцкая. Добрый дзень, спадарыня Інна. Добрый день, вітаю. І Хрысціна Дарапей. Прывітанне, Хрысціна. Прывітанне. Ну што ж, который раз мы уже з вами сустракаемся, які раз ужо, дарэчы, які раз ужо будзе ладзіцца фестываль Мінскі Мінга? Трэці раз, і спадар Зміцер, мы вам сапраўды вельмі удзячныя, што вы застаецеся нам верны, і кожны год нас запрашаеце распавесці пра нашу праграму, пра нашу повестку, про то, что мы збираемся ладзіць. Бадай, што адзіны журналіст у беларускамоўнай прасторы, які кожны год звяртае ўвагу на наш івент. Дзякуй вялікі. От, дзякуй. Заўсёды прыемна пачуць прыемныя словы, як заўсёды. Я кажу там і вам дзякуй за ваш дзякуй. Вот уже пишут: ишь, какие чараўніцы, піша Амадей. Бомбер здзіўляецца, а почему в Мюнхене? Вот, дарэчы, чаму ў Мюнхене? А чаму не? Логічна. Ну, вы ж ведаеце, што справы робяцца там, дзе знаходзяцца людзі, якія гатовыя гэтай справы ладзіць. У Мюнхене знаходзіцца баварская канцылярія, якая нам дапамагае ладзіць наш івент. У Баварыі шмат усяго адбываецца і ў іншых гарадах таксама, але Мюнхен такі цэнтр. Вось, і мы з Хрысцінай сустрэліся ў Мюнхене і заварілі гэту кашу. Так яна тут і адбываецца ўжо трэці год запар. І да таго ж у Германіі даволі часта адбываліся некаторыя беларускія падзеі ў Берліне, а вось на перыферыі Германіі, у тым ліку і Баварыі, беларускага жыцця не было не так шмат. І адпаведна тым, што мы зарганізавалі там фестывалі, ўжо трэці год запар яго там праводзім, таксама стварыла пэўны імідж для Мюнхена і для Баварыі. Мюнхен перастаў быць тэрра інкогніта для многіх беларускіх музыкаў, мастакоў, і цяпер да Мюнхена даязджаюць набагата больш беларускіх творцаў, чым гэта было яшчэ там 2, 3, 4 гады таму. І я ў гэтым таксама бачу ў пэўным сэнсе нашу заслугу, што распячаталі, так бы мовіць, Баварыю для беларусаў і беларусак. Ну, гэта распечаталі, вы маеце на ўвазе для творцаў. Ці даўно і наколькі масава, я скарыстаюся вашым словам, распечаталі Баварыю самі беларусы ў якасці месца для свайго пражывання. І зараз размова як пра тых, хто з'ехаў раней, так і для тых, хто можа быць пасля 20-го года, вось так бы новая хваля эміграцыі. Вот наколькі шырока прадстаўленыя беларусы ў вашых мясцінах? Інна? Я зараз просто згадала, што мы акурат на гэтую тэму на фестывалі таксама будзем размаўляць. Мы запрасілі Алеся Чайчыца, таксама вашага госця і блогера знакамітага, распавесці пра беларускія сляды ў Баварыі, таму што ён гэтую тэму вельмі дасканала вывучаў і можа вельмі доўга і цікава пра гэта прамаўляць. У нас у гэтым годзе будзе такі сайт-проджект, мы яго назвалі Мінск and Мінга Talks, тому што мы зразумелі, што мы не толькі культурніцкую праграму хочам прапановаць, але і адукацыйную, грамадска-палітычную, і таму у нас будзе з Bundeszentrale für politische Bildung у суботу і ў нядзелю у нас будуць размовы сур'ёзныя і таксама чытанні, таму пра гэта мы будзем таксама на фестывалі вельмі шмат размаўляць. У нас тут, дарэчы, недалёка ад Мюнхена, ў гарах, у вельмі маляўнічым месцы, ёсць адзіны помнік беларусам у Нямецчыне, а менавіта помнік слуцкаму збройнаму чыну, удзельнікам слуцкага збройнага чыну. Чаму гэты помнік знаходзіцца там? Таму што там была сапраўдная калонія беларусаў, якія падчас Другой сусветнай вайны былі перамешчаныя ў Нямецчыну. То бок можна глядзець на гэты час як на пачатак як на карані беларускай дыяспоры ў Нямецчыне. Канешне, вельмі шмат у 90-е гады прыехала мігрантаў, а ў 20-е гады гэта ўжо пасля 20-го года гэта ўжо зусім іншая плынь міграцыі, і мы спрабуем у нашай праграме зрабіць прапанову для
кожнай генерацыі, для кожнага пакалення, каб людзі сустракаліся ў нас на фестывалі і каб для кожнага гледача, глядачкі у нас была нейкая праграма, нейкая прапанова. Я б яшчэ дадала, што актывісты Беларускай Народнай Рэспублікі пасля таго, як савецкая акупацыя ўсё ж такі адбылася на беларускіх тэрыторыях, пераехалі якраз такі ў Баварыю, і вялікая колькасць ініцыятыў БНР якраз такі адбывалася ў Мюнхене, в Остахофене. То бок Баварыя была у пэўным сэнсе таксама і прытулкам для гэтай генерацыі уцекачоў ці вымушаных мігрантаў з беларускіх тэрыторый. Плюс з Мюнхену ж вяшчала таксама радыё Свабода, таму гэта заўсёды быў досыць беларускі горад. Ну да, бачыце, колькі гісторый звязаная. Так, Александр Бомбер пишет, чему Минск в Мюнхене. Минск and Минга — это не Минск у Мюнхене, это Минск и Мюнхен, калі уже перакладаць. Але, дарэчы, для тых, хто не бачыў нашыя папярэднія эфіры, Інна, патлумачце, што азначае ўсё ж таки Минга. Минга — гэта Мюнхен на баварскім дыялекце. І, дарэчы, у нас не памножаны Мінск на Мюнхен, а у нас Мінск у ступені Мюнхена. Мы спрабавалі нашым лагатыпам, які, дарэчы, прыдумаў Артур Вакараў, наш знакаміты дызайнер, мы спрабавалі паказаць, што наша мэта стварыць такую сінергію. Гэта не проста скласці адно і другое, а каб людзі сустракаліся і, магчыма, новыя праекты нараджаліся. Баварска-беларускія, каб якімсьці чынам такія карані пускала беларуская культура ў Нямецчыне, у Баварыі, таму што, зразумела, што міграцыя, якая адбылася пасля 20-го году, яна не на год і не на два. Шмат хто застанецца, будзе інтэгравацца, у тым ліку і мастачкі, якія выехалі за мяжу. Цяпер ужо зразумела, што гэта справа не месяца і не 2 месяцаў, што мы тут стала і што трэба у творчым сэнсе таксама шукаць сцэны, шукаць кантакты, развівацца, гастраляваць па Еўропе. І вось наша спроба такая зрабіць у заходняй Еўропе такую платформу, дзе нашы мастакі, мастачкі змогуць паказваць сваё мастацтва. Было пытанне ўсё ж таки, што за фестываль. Ну, для тых, хто не умее чытаць анонсы як на сайце, так і апісанні пад стрымам ютубаўскім, я нагадаю, што гэта фестываль беларускай культуры у шырокім сэнсе гэтага слова, беларускай культуры. Вось пра што зараз Інна і гаварыла. Але давайте, можа быць, що ж таки трэці раз фестываль, ці не было, ці дакладней, як змяняўся фестываль, ці не было вось зараз нейкіх у вас там абмеркаванняў, рашэнняў, нешта змяніць, можа быць фармат, нешта вывесці, нешта ўвесці ў праграму. Вот як бы так рабілі працу над поспехамі, не хочется говорить над памылкамі, над поспехамі мінулых гадоў, і што вырашылі змяніць. Давайте, Хрысціна, з вас пачнем. Калі мы рабілі самы першы фестываль, то, вядома, цэнтральнай тэмай было пераасэнсаванне агульнай нацыянальнай траўмы 20-го году, плюс тады ўжо пачалося поўнамаштабнае ўварванне Расіі на тэрыторыю Украіны, таму антымаенныя маніфесты, адназначная падтрымка Украіны таксама стаялі ў цэнтры нашага фестываля. Таму тады, у прынцыпе, ўсё было зразумела. Мы працавалі на энтузіазме пачатку, у нас былі дакладныя яшчэ такі крывавыя раны, пра якія хацелася размаўляць. Таму ў 22-м годзе гэта быў пачатак, гэта была спроба заявіць пра сябе і паказаць беларускую культуру вось у гэтым яе актыўным пратэсным стане. У наступным годзе, то бок летась, мы паспрабавалі перавесці фестываль трошку на мета-ўзровень, то бок размаўляць не толькі пра 20-й год, не толькі пра 21-е стагоддзе, але пра пэўныя паралелі, якія існуюць у беларускай гісторыі, якія пэўным чынам паўтараюцца. І мне здаецца, летась гэта таксама атрымалася, і тады леташні фестываль я сапраўды бачыла як вялікі поспех, таму што праграма атрымалася вельмі цэльная, вельмі з аднаго боку зразумелая, але ў пэўным сэнсе яна таксама расплюшчвала вочы многім новым гледачам на тое, чым ёсць, чым была і чым, магчыма, будзе беларуская культура. І сёлета гэта 3-й год, і мы намагаліся дадаць да
культуры і палітыкі праз культуру, таксама пэўнае такое зерне адукацыі. Як ужо Інна узгадала, мы ўвялі новы фармат, гэта Мінск-Мінгаток, дзе мы будзем распавядаць пра гістарычныя акалічнасці, пра пэўныя адукацыйныя пункты, скажем так. І сёлета мы намагаемся таксама звесці разам пэўных музыкаў, пэўных творцаў, каб яны, магчыма, прапанавалі нейкія новыя прадукты для баварскай публікі. Калі я магу дадаць, конечно. у гэтым годзе мы вельмі хочам зрабіць фокус на сітуацыі з беларускімі палітвязнямі, палітвязанкамі. Гэта будзе цэнтральнай тэмай нашага фестывалю. У нас адкрыццё прысвечанае поўнасцю гэтай тэме. Гэта будзе класічны канцэрт Артёма Шишкова, Дашы Мароз і Тані Купры як каманды. І мы будзем паказваць твары нашых палітвязанак, палітвязняў. І гэта звязана з тым, што ёсць агульнае такое адчуванне, што пра нашых палітвязняў забыліся не толькі нямецкія, еўрапейскія палітыкі, але і самі беларусы. Не ведаю, Хрысціна, ці ты са мной пагадзішся, але мне ёсць вось гэты вельмі вялікі мой боль, і таму мы вырашылі менавіта такім чынам арганізаваць і адкрыццё, і на завяршэнні у нас таксама будзе перформанс Марыны Якубовіч, прысвечаны Марыі Калеснікавай. Яе лёс нас асабліва клапоціць, не толькі таму, што яна сама музыка, але вы ведаеце, што вельмі даўно ад яе няма ніякіх навін, сям'я не ведае, што з ёю, і таму для нас гэта вельмі важная тэма. Ну, але калі казаць пра нейкія практычныя рэчы, пра закуліссе фестывалю, таму што, мне здаецца, у гэтым таксама было ваше пытанне было, Зміцер. Канешне, мы кожны год спрабуем пераасэнсаваць мінулы фестываль. Вось мы, напрыклад, перанеслі час на пасля Октоберфеста. Вы ведаеце, што хутка пачнецца Октоберфест, тут у Мюнхене просто все будзе стаяць на галаве, немагчыма будзе знайсці танны гатэль і гэтак далей. Нам просто вельмі часта прад'яўлялі, што вось вы ладзіце фестываль на пачатку верасня, калі людзі толькі прыехалі з вакацыю, яшчэ не гатовыя акультурвацца. Вось, і нас папрасілі перанесці на пазней, але мы не ведалі, што ў кастрычніку тут просто вельмі цяжка знайсці пляцоўкі, таму ў гэтым годзе досыць складана было ўвогуле знайсці нейкія сцэны, каб гэта ўсё зладзіць. Плюс, калі вам цікава такая кухня наша, мы з Хрысцінай, нас дзве, таму у нас няма кворуму, і калі мы запрашаем нашых гасцёў, па-першае, да нас вельмі шмат грукаюцца ўжо зараз самі там калектывы творчыя, музыкі, і вядомыя, і малавядомыя, і мы, на жаль, канешне, не можам усіх прыняць. У нас ёсць такое правіла, што мы, на жаль, не запрашаем другі раз нават тых музыкаў, тых людзей, якіх мы самі вельмі любім і шануем. Хочацца папрасіць выбачэння ў гэтым месцы. Вось. І плюс у нас ёсць такое права вета, калі, напрыклад, я вельмі хачу кагосьці запрасіць, а Хрысціна кажа: не, гэта не наш фармат, альбо гэта не будзем, то я нават не буду спрашаць. Я, можа, паспрабую яшчэ пару падыходаў зрабіць, але вось так у нас это ўсё працуе. Але Хрысціна такая вот прынцыповая, і як тут падыходы, якія не рабі да яе, вот калі сказала не, значыцца не. І наадварот, гэтаксама. Па-першае, прынцыповае, па-другое, ўсё ж такі ёсць пэўнае бачанне фестывалю, бачанне ягонай агульнай канцэпцыі, і бывае такое, што сам праект і людзі, якія яго робяць, выдатнейшыя. Я сама з задавальненнем схадзіла на такую імпрэзу, але яна проста не ўпісваецца ў сёлетні фармат. Вядома, мы ўсё гэта запісваем у маленькую беленькую кніжачку з гэтымі магчымымі варыянтамі, які можна будзе выкарыстоўваць на далейшыя праекты. Сапраўды, так ужо некалькі разоў было, што людзі на нас звярталіся, мы іх там запісвалі, запаміналі, што ёсць такія опцыі, пасля праз паўгады, праз год усё ж такі іх запрашаць да ўдзелу ў пэўных праектаў. Вось так. А я яшчэ хацела дадаць, калі можна, што вось у гэтым годзе мы дакладна ўжо зрабілі некалькі памылак, і з намі такога ніколі больш не будзе, і гэта звязана з польскімі візамі, таму што ў нас гэта так балюча, так. За некалькі тыдняў да фестывалю высвятляецца, што хтосьці не зможа да нас прыехаць, таму што польскія улады не паспеюць, ну, што вельмі верагодна людзі не атрымаюць візу. У нас у мінулым годзе
такім чынам не змог прыехаць творчы калектыў паказаць спектакль, а ў гэтым годзе у нас у аднаго музыкі не аказалася дакументаў, і таксама у тэатральнага дзеяча, якога мы вельмі чакалі і хацелі бачыць на сцэне, і ўсё для гэтага зрабілі, але вось так. Цяпер мы будзем пытацца самае першае пытанне перад тым, як мы ўвогуле пачнем размаўляць пра супрацу, што ў вас з візай, ці ёсць у вас шэнген. Зато зараз вы можете зрабіць вось такі хітры подход, открыть вот эту белую свою нататнічак, і вот тое, на чым Хрысціна поставила вето, сказать: ну а што рабіць, трэба запрашаць. Не, гэта так не працуе. Гэта не працуе. Дык а як? Ну не будзеш месца пустым, ну не зможа гэты чалавек прыехаць, што рабіць? Не выйдзеце ж там і не будете сказать: ну не прыехаў, поэтому посядзім, вот просто пагаворым паміж сабой. На вялікае шчасце зямля беларуская нарадзіла вельмі шмат таленавітых мастачак і мастакоў, і калі нейкае месца робіцца вольным, у нас заўжды ёсць шмат опцый, каго запрасіць на гэтае месцы. Таму, вядома, заўжды вельмі балюча і непрыемна адмаўляцца ад плану, які ты сабе ўжо склала. І балюча казаць людзям: даруйце, але мы не можам чакаць на карту пабыту. Гэта асабліва улічваючы чэргі зараз на друк гэтых картак і чэргі да ўжондаў, цяжка уявіць, што гэта атрымаецца. Адпаведна, адмаўляць, скасоўваць планы — гэта заўжды вельмі непрыемна, але з іншага боку гэта вельмі рэдка настолькі драматычна, што даводзіцца скасоўваць івент. Зазвычай знаходзяцца людзі, якія гатовы прыехаць, якіх мы будзем таксама вельмі радыя бачыць. Таму летась так спрацавала, сёлета таксама, спадзяюся, спрацуе. Так, мы вельмі ганарымся, што нам ніводнага разу пакуль што не даводзілася скасоўваць, адмяняць івенты, і ну, гэта таксама вельмі важна для нашай рэпутацыі, таму што зараз нам ужо не трэба нікому даказваць, што мы сур'ёзна працуем, ніхто не баіцца даваць нам грошы, таму што мы не пойдзем там з Хрысцінай, не набудзем сабе прыгожы абутак на гэтыя грошы, Да, канечне, так. А ўсё да апошняй капеечкі пойдзе на фестываль. Ну не, Хрысціна так, ведаеце, з усмешачкай падтрымала вашыя словы, з такой цынічнай, я б нават сказаў. Гэта трэба разумець, якім чынам увогуле арганізоўваецца гэты фестываль. Летась і ў пазамінулы год гэта ўсё рабілася выключна на валанцёрскіх пачатках. То бок вось гэтая велізарная праца арганізацыі каардынацыі фестываля, якая фактычна займае, ну калі не 40 гадзін на тыдзень, але блізка таго. То бок гэта фактычна яшчэ адна паралельная праца, асабліва ў месяцах, якія бліжэй да фестываля знаходзяцца. Гэтая праца ніякім чынам не аплочвалася, рабілася выключна з нашага жадання прэзентаваць беларускую культуру Баварыі. І адпаведна людзі, які нам дапамагалі непасрэдна падчас фестываля, гэта таксама былі добраахвотнікі, добраахвотніцы, якія проста за ідэю, за тое, каб Баварыя была прэзентавана, Беларусь была прэзентавана ў Баварыі, гэта ўсім займаліся. Таму, канечне, хацелася б, каб за гэтую працу плацілі адпаведна да колькасці гадзін, якая на яе вытрачаецца, але ў нашым прыярытэце зараз стаіць якраз такі справядлівая аплата працы мастачак і мастакоў, якіх мы запрашаем. Таму такім чынам мы размяркоўваем сродкі. А хацелася б, канешне, прыгожы абутак. Ну, але ўсё воздасца рано ці позна. Ну нічога, акурат такі восень і гумовыя боты будуць нармальна выглядаць, так што ўсё нармальна. Асабліва зараз яны і ў модзе ўжо колькі гадоў. Мы пра грошы з вами яшчэ пагаворым трошку пазней. Я просто ну а што рабіць? Так і жыцце, як мовяць палякі. Але я б хацеў вот вярнуцца да словаў, якія сказала Інна на пачатку размовы. І вот, Хрысціна, пагоіце ці вы ці не, і можа быць шырэй трошку гэтую тэму. Все ж таки гэты сёлетні фестываль прысвечаны, як сказала гаспадарыня Інна, на тэме палітвязняў. І она сказала так: на жаль, чыноўнікі ў Нямецчыне, там у іншых вот еўрапейскіх краінах забываюцца на беларускіх палітвязняў. Ці сапраўды гэта так, наколькі глыбака і забываюцца, і ці атрымаецца, ці ёсць сапраўды спадзеў, ну как бы так сур'ёзна нагадаць, вярнуць ім успаміны з дапамогай фэста? Хрысціна. Скажем так, тое, што заходнееўрапейскі палітыкум
усё менш і менш увагі прыдзяляе беларускім палітвязням, гэта факт. Нават калі мы прыгадаем апошні абмен паланёнымі паміж Украіны і Расіі, як бы там шмат расійскіх палітвязняў нейкім чынам былі вызвалены, але пры беларускіх увогуле размова ніяк не ішла. Не Украінай, Хрысціначка. Гэта быў абмен паміж заходнімі краінамі і Путіным. Ну так, мы зразумелі, пра што размову, там, в прынцыпе, абмен США-Москва, але там былі спрычыненыя нібыта і іншыя краіны, ну, называліся. Праўда, потым усе краіны, нават Польша сказала, што хоць іх назвалі, што яны удзельніцы гэтага абмена, але ніяк уплываць і ўпісваць свае пажаданні там не маглі ў гэты спіс, так што тут, как бы, ну, скажем так, Вашингтон-Москва. Так, але па факце беларускіх палітвязняў у гэтых спісах не было. І адзінае, што мы можам рабіць як грамадская супольнасць, гэта ўсімі магчымымі сродкамі нагадваць пра гэтую праблему. І для гэтага шмат робіць Святлана Ціхановская з ейнай камандай. Як бы мы на такім узроўні працаваць не можам, але мы можам працаваць там, дзе мы ёсць, і улічваючы, што ў Баварыі у нас ёсць пляцоўка, на якой мы можам размаўляць пра палітыку, пра беларускіх палітвязняў, мы гэтым займацца будзем. Мы заўжды на адкрыццё запрашаем палітыку, запрашаем стейкхолдераў, людзей, які могуць уплываць на прыняцце рашэнняў, і спадзяемся такім чынам укласці ім галаву гэтую ідэю пра тое, што Беларусь усё яшчэ тут, у Беларусі ўсё яшчэ праблемы, і мы спадзяемся, што гэта не будзе забыта так хутка, як гэта адбываецца цяпер. Інна, ёсць што дадаць? Так, ёсць такая прымаўка, не уцячэш, а пабегчы трэба. Вось мы такім чынам гэта таксама бачым. Мы просто для свайго сумлення, для сваёй душы гэта робім. Усё, што мы робім як валантэркі, таму гэта наш час, і мы хочам, каб у нас ёсць такая пэўная місія. Калі палітыкі, якіх мы запрашаем, напрыклад, не прыйдуць на наш фестываль, альбо прыйдуць і не паслухаюць, то гэта ўжо іх карма. Але мы сваю справу зрабілі. І плюс до нас прыходзяць ж таксама журналісты, журналісткі, культурніцкія дзеячы, якія падтрымліваюць Беларусь, якія маюць нейкае дачыненне. Вось я зразумела таксама, што, напрыклад, людзі, якія раней ездзілі ў Беларусь, немцы, раней былі вось такія партнерствы паміж гарадамі, там у Менска ёсць нейкі там горад-пабрацім у Нямецчыне. Усе гэтыя людзі, яны дагэтуль маюць дачыненне да Беларусі, але не разумеюць, як ім, у якое рэчышча гэтую актыўнасць накіраваць. І вось для іх таксама такая магчымасць прыйсці, паглядзець беларускую культуру і сустрэцца з беларусамі, з беларускамі. І наша місія ў тым, каб пашыраць проста веданне сітуацыі ў Беларусі. Перад фестывалем у нас звычайна не толькі з вами, а з нямецкімі медыямі таксама адбываюцца размовы, інтэрв'ю, і там мы таксама пра сваю павестку, пра свае праблемы распавядаем, і такім чынам пашыраем проста інфармацыйнае поле беларускае. Таму што насамрэч, як я ўжо і сказала, ёсць адчуванне, што Беларусь проста запісалі ўжо як дадатковую губернію Расіі і не разглядаюць як асобную адзінку. Мы гэта бачым нават у размовах, там, напрыклад, з палітыкамі, калі запрашаюць размаўляць пра Беларусь і на 10-й хвіліне пытаюцца пра Расію. Прабачце, я пра Расію нічога не ведаю, не разумею, я не хачу пра гэта размаўляць. Але вось людзі проста неяк не вызначаюць Беларусь як асобнага актора. Так было 2 гады таму дакладна. Бо калі мы ў першыя разы размаўлялі з людзьмі, якія гатовыя былі нам дапамагчы фінансава ці арганізацыйна, тады вось сапраўды часам адбывалася такая гісторыя. Але я заўважаю, што чым далей мы ідзем, чым часцей мы свой фестываль праводзім, чым часцей мы праводзім усялякія размовы з людзьмі раней далёкімі ад Беларусі, тым больш вось гэтая сенсібілізацыя адбываецца, што людзі, прынамсі тыя, якія з намі ў кантакце, з намі робяць агульны праект, усё ж такі ўсё лепей і лепей разумеюць, а ў чым пункт вось гэтых беларусаў, якія чамусьці не хацяць быць закінутыя ў адзін у адзін жбан. Ацёл. Так, дзякуй. У адзін жбан з усімі сваімі ўсходнімі суседзямі. І вялікі важны пункт закранула Інна, гэта менавіта public relations, падтрымка кантактаў з медыямі. Таксама я заўважаю пэўныя пазітыўныя змены, што журналісты, якія з намі супрацоўнічаюць, усё больш не аб'ектыўна, а ўсё больш
з большай экспертызай распавядаць пра Беларусь і пачалі да нас часам звяртацца за пэўнымі каментарамі і магчыма праверка пэўных пунктаў. І гэта таксама важна, што людзі цяпер не проста неяк з такой уласнай недаэрудыцыі агуюць, а сапраўды звяртаюцца да людзей, якія з рэгіёна пэўнага паходзяць і маюць пэўнае ўяўленне пра тое, што ў гэтым рэгіёне адбываецца. То бок я сапраўды за гэты 3 гады пабачыла таксама пэўныя пазітыўныя зрухі, як на ўзроўні арганізацый і дзяржаўных і недзяржаўных арганізацый, так і на ўзроўні журналістаў, якія з намі супрацоўнічаюць. Тому я ў гэтым плане трошку больш аптымістычна налаштаваная. Так, это правда, але мне падаецца, што гэта наадварот выглядае, што ў нас уже просто склалася такая бурбалка з табой, што мы камунікуем просто з тымі журналістамі, журналісткамі, у якіх ёсць нейкая экспертыза, якім баліць за Беларусь, якія разумеюць сітуацыю, а з тымі, хто нейкія прымітыўныя артыкулы піша, мы просто нават і не размаўляем. Гэта называецца камьюніці менеджмент. Мы стварылі камьюніці людзей, якія ведаюць, што яны робяць. Таму, ў прынцыпе, у гэтым таксама ёсць пэўны плюс. Правильно. Так, я адкажу тут на каментар нашаму гледачу пад нікам Матахары ці глядачцы. Так, Матахары, не ўводьце астатніх гледачоў і нашых сталых каментатараў у зман. Наступны стрым будзе у нас адразу пойдзе наступны выпуск праграмы Ідэя X, і там будзе Аксана Акуневич з Батумі, актывістка беларускамоўная, якая стварыла беларускамоўную школу у Батумі і беларускамоўны такі прастору Аксяродак. Пасля яе будзе стрым з Валерыем Кавалеўскім, які на дадзены момант знаходіцца, дарэчы, у Вашынгтоне, і таму не ў эфіры, не ў студыі будзе, а па зуме. А стрым з Вольгай Гарбуновай ён будзе, але ён будзе а 16 па Мінску альбо а 15 па Варшаве. Так што не адразу пасля вось гэтых нашых дзяўчат з Мюнхена будзе Гарбунова, а праз 2 яшчэ стрыма. Але будзе. Я яшчэ раз звярнуся, вот как бы 2 пытання ў адным. Ўсё ж такі, ці атрымліваецца зацікавіць беларускім фэстам, беларускай культурай не толькі беларусаў, якія жывуць у Баварыі, каб яны прыязджалі і прысутнічалі на гэтых мерапрыемствах, а і мясцовых жыхароў. Як немцаў, так і можа быць там іншых, хто там жыве з іншых нацыянальнасцяў, этнасаў у Баварыі, у вашых мясцінах. І адразу у працяг, ці падтрымлівае па-ранейшаму мясцовае кіраўніцтва адміністрацыя, як правильно у вас называется, Баварыі, ну, мясцовае кіраўніцтва, областное управление, администрация, фестиваль, ці вот ёсць падтрымка на таким офіцыйным узроўні? Інна, давайте з вас пачнем. Давайте, я пачну з другога пытання, тому што я першае уже забыла. Ну, Хрысціна добра памятае, яна на яго адкажа. Не, я все памятаю, гэта быў жарт. Баварскі ўрад нас падтрымлівае, і нават у гэтым годзе мы былі вельмі прыемна здзіўленыя, таму што мы не паспелі са сваёй заяўкай у ты тэрмін, калі баварскія праекты абмяркоўваліся і размяркоўваліся бюджэты, і нас не забыліся і самі ўключілі нас у наш праект, у шэраг праектаў, якія падтрымлівае баварская канцылярія. Нашы сябры фундацыя Хайнцы таксама нас у гэтым годзе падтрымлівае. Таксама далучыўся Гёте-інстытут im Exile, інстытут Гёте будзе нас інфармацыйна падтрымліваць. Таму усе нашы спонсоры, сябры, якія былі, яны ўсе з намі засталіся, і мы гэтаму шчыра рады. Вось. А што наконт публікі, все ж таки маё назіранне такое, што няма выпадковых людзей нават у аўдыторыі у нас. Звычайна гэта проста беларусы, беларускі мясцовыя, якія бяруць за рукі сваіх сяброў і прыводзяць на наш фестываль, таму што насамрэч у нас досыць абмежаваныя таксама магчымасці, што датычыцца рэкламы, і проста не маючы ніякага дачынення альбо сяброў з Беларусі, немцы наўрад ці проста прыйдуць паглядзець на гэта дзіва-дзіўная беларускую культуру. Таму ўсё ж такі гэта працуе больш як такое сарафаннае радыё. Хрысціна, што дададзіце?
Так, тым не менш мы штогод намагаемся дадаваць у праграму такія мерапрыемствы, якія не толькі будуць зразумелыя беларускай публіцы, але і таксама змогуць патэнцыйна зацікавіць і нямецкіх гледачоў. І на такіх мерапрыемствах зазвычай задзейнічаюць акрамя нашых камунікацыйных каналаў таксама каналы, напрыклад, пляцовак, на якіх мы працуем, ці арганізацыі, якія нас падтрымліваюць у арганізацыі гэтых мерапрыемстваў. І вось якраз такі праз гэтыя каналы мы трапляем на неабыякавую нямецкую публіку. І нас звычайна не сотні тысяч людзей, як мы б хацелі і спадзяваліся б, але тым не менш, як бы з кожным годам гэтых людзей робіцца больш. І яшчэ б да інстытуцыйнай падтрымкі я б хацела дадаць, што сёлета да нас таксама не пагрукаліся, але як бы прапанавалі нам супрацу з іхняга боку Bundeszentrale für politische Bildung. Гэта федэральная агенцыя па палітычнай адукацыі, гэта дзяржаўная інстытуцыя, якая займаецца фактычнай палітычнай адукацыяй па ўсёй Германіі. Яны якраз такі нам прапанавалі зладзіць дадатковую праграму з ухіламі менавіта ў палітычную сферу і ў адукацыю. Вось якраз такі мінск-мінгаток і таксама чытанні з Евай Вішнавец будуць падтрыманы з гэтых рэсурсаў. І вось якраз такі тое, што сур'ёзныя нямецкія інстытуцыі звяртаюцца да нас, каб распавядаць пра Беларусь, гэта добры званочак, і мне здаецца, што якраз такі праз гэтыя каналы мы сёлета зможам выйсці на багата больш шырокую нямецкую публіку, чым гэта было дагэтуль. Ну что ж, у нас не так шмат часу засталося, таму давайте ўсё ж таки больш шчыльна пройдземся по праграме з таго, што агучылі. Ну вось вы агучылі, што адкрыццё ладзіцца разам з рухам Music for Belarus. Гэта такая класічная музыка, класічны склад: Артём Шишкоў скрипка, Даша Мороз хідашэлі фартэпіяна, Тацяна Купрэйчык танец перформанс і Максім Тымінка візуальнае мастацтва. Што яшчэ? Ну да, яшчэ прагучала Марына Якубович. Для тых, хто не ведае, гэта былая акторка свабоднага тэатра, якая зараз как бы свае праекты распачала. Можа быць, пару слоў скажаце. Будзе прэзентацыя, сустрэча творчая з Евай Вішнавец, аўтаркай кнігі «Па што ідзеш, воўча». Выдатная кніга, выдатная Света Курс, конечно, жанчына, наша былая каляжанка, працавала на Еўрарадыё шмат гадоў. Свет цесны, да. Але што яшчэ будзе? Калі ласка, давайте по чарзе. Інна, давайте вы пачніце. Каго вы прадставіце нам? Вось вы в мінулым годзе мяне запрасілі паразмаўляць пра беларускую нацыянальную ідэю, і я вас крыху здзівіла напрыканцы, сказаўшы, што для мяне беларуская нацыянальная ідэя — гэта смерць патрыархату. Вось, я прытрымліваюся гэтай сваёй ідэі, і ў гэтым годзе да нас прыедзе Руся Шукурова, якая спявае, грае ў дуэце Шума. Мы зрабілі выключэнне, таму што Руся ў нас была ў мінулым годзе з Шумай, і ў гэтым годзе прыедзе яшчэ раз, але ў іншай сваёй іпастасі, як тэрапеўтка, як музычная спеўная тэрапеўтка і такая ментарка. І яна акурат зробіць такую майстэрню, на якой мы пагаворым не абавязкова толькі з жанчынамі, але пагаворым пра тое, што патрыархальнае мысленне робіць з намі, жанчынамі і мужчынамі, і як з гэтым працаваць, як працаваць са сваім голасам і працаваць са сваімі рэсурсамі. Вось пра гэта будзе, напрыклад, адна размова. Дарэчы, я вам адразу падкажу варыянт. Русю можна запрасіць і на наступны год, яшчэ ў трэцім, как бы так сказать, іпастасі. Яна яшчэ з'яўляецца кіраўніцай хора дзявочага «Под мостом», так што можна ў гэтым вот выглядзе яе запрасіць. Дарэчы, Руся таксама некалі працавала на Еўрарадыё. Вось так вот. Руся просто застанецца з намі назаўжды, я спадзяюся. О, як у нас гавораць, у нас нават на Еўрарадыё прымаўка ёсць такая: Руся, я табою ганаруся. Так што вот как бы ўсё нормально. Дакладна. Крысціна, распавядзі пра нашых хедлайнераў музыкаў. Я б спачатку трошку удакладніла тое, што будзе на чытаннях з Евай Вішнавец, таму што гэта будуць не звычайныя чытанні. Будзе таксама прысутная перакладчыца на нямецкую мову Тіна Вуншман. Наша каляжанка Еўгенія Гукава будзе весці размову. І ўсе гэтыя чытанні, якія будзе, дарэчы, прамаўляць Алена Суй, яны будуць суправоджвацца музычнымі адрыўкамі, музыкай Ягора Забелава. То бок гэта будзе такое вельмі сінергійнае мерапрыемства, на якім будзе не толькі літаратура, але і акторства, і музыка. І Ягор Забелаў таксама ў той жа дзень, у нядзелю, пасля чытанняў зладзіць яшчэ як у кропку, як закрыццё нашага фестывалю, таксама і сольны канцэрт.
Там. А калі мы размаўляем пра музычных хедлайнераў, то ў суботу у нас будзе канцэрт, які будзе складацца з двух музычных частак. Першая будзе Лібонік, гэта гурт Сергей Башлукевіч, я думаю, пра яго ўсе чулі. І другая частка гэта будзе гурт Сіндром самазванца, гэта чарговая іпастася Уладзі Ленкевіча, якая цяпер выглядае набагата больш шчыльна і гучна, чым ягоны папярэднія праекты, ну, прынамсі, на маю думку. І калі я вось у апошні свой візіт у Варшаву іх пачула нажыва, я абсалютна дакладна зразумела, што гэта трэба весці ў Мюнхен, бо гэта мусіць пачуць свет. Таму у нас вось Лібонік і Сіндром самазванца будуць у суботу закрываць другі фестывальны дзень музычным сетам. Ну што яшчэ можаце парэкамендаваць, Інна? Ці ўжо ўсё пералічылі? Прынцыпу, гэта і ёсць наша праграма. Я спадзяюся, што наша літаратурная імпрэза, як у мінулым годзе, вось выявілася, што мы не чакалі самі такога эфекту, але менавіта праз літаратуру мы далі рады прывабіць нямецкамоўную і інтэрнацыянальную публіку. Гэта быў сапраўды вельмі моцны івент, і ў гэтым годзе мы вырашылі, што гэта будзе фармат, які будзе паўтарацца кожны год. Канешне, перадусім трэба глядзець, каб быў вельмі добры пераклад беларускага тэксту на нямецкую мову. І у выпадку «Па што ідзеш воўча» сапраўды Ціна Віншман зрабіла фантастычную працу, і для нас нават не было пытання, што мы Ціну таксама абавязкова хочам запрасіць, каб яна прысутнічала і чытала тэкст урыўкі свае улюбёныя на нямецкай мове. Вось, мы спадзяемся, што гэта будзе бомба. І яшчэ ёсць некалькі мерапрыемстваў, пра якія мы не расказалі. Гэта якраз такі адукацыйная частка пра беларускія сляды ў Германіі, і мы яе коротко узгадвалі. Абавязкова на яе трэба прыйсці, каб проста зразумець, наколькі у Еўропе краіны звязаны паміж сабой, наколькі шмат сувязяў сапраўды ёсць паміж Германіяй і Беларусю, пра якія як бы ты адразу не думаеш, калі чуеш пра Мюнхен. Ну гэта, наколькі я разумею, гэта Алесь Чайчыц будзе прэзентаваць вось гэты даклад. Ну я думаю, што людзі павінны прыйсці ў любым выпадку на гэтае мерапрыемства. Па-першае, таму што гэта сапраўды вельмі цікавая тэма, а па-другое, таму што Алесь Чайчыц зараз адзін з самых скандальных блогераў атрымліваецца. Нават Зянон Станіславович не абыходзіць бокам увагай яго персону. Так што, ну, як не прыйсці, не паслухаць. Дадатковы піар нашому фестывалю дакладна не пашкодзіць, таму так. І вядома, що вялікі складнік нашага фестывалю штогод быў і сёлета таксама застаецца, гэта увага да дзяцей беларускіх. У нас штогод ёсць асобная праграма для дзетак, якія могуць доторкнуцца з нейкімі праявамі беларускай культуры. І сёлета мы прыдумалі вельмі цікавы спосаб прэзентаваць беларускую культуру, а менавіта праз архітэктуру. Сёлета дзецям будзе прапанаваны архітэктурны воркшоп, дзе яны будуць будаваць горад мары, які будзе ўключаць не толькі тое, што яны ведаюць і уяўляюць, але таксама іхнія ўспаміны з Беларусі, якія яны маюць ці маглі б мець. Таму такім чынам будзе выгляд наша праграма, вельмі насычаная ў суботу і ў нядзелю, і ў пятніцу такой монументальны пачатак, які будзе менавіта ў класічным накірунак ісці. Ну што ж, неяк мы вот гаварылі і ні разу, ну прынамсі я не прамовіў даты, калі ж будзе праходзіць гэты фестываль. Праходзіць ён будзе 11-13 кастрычніка, Мюнхен, але Мюнхен пляцоўка адна ці вот дзе шукаць? Пляцоўкі самыя розныя. Першы вечар нас запрасіў да сябе Америка Хаус. Там будзе адбывацца вялікі івент адкрыццё. Другі дзень і трэці дзень дзіцячая праграма і ўсе воркшопы будуць адбывацца ў прасторы Бельвю ді Монако, а вячэрняя праграма ў клубе Зюдштадт. І на закрыццё мы змаглі атрымаць вельмі файную пляцоўку, якая называецца Айнштайн Культур. Там будзе перформанс Марыны Якубовіч і таксама паўнавартасны вялікі канцэрт Егора Забелава. Ну і вядома, на слых гэта ўсё ўспрымаць, магчыма, не так зручна, таму, карыстаючыся момантам, хочу нагадаць, што ў нас ёсць Інстаграм, у якім пра ўсе мерапрыемствы будзе распісана набагата больш дэтальна, таксама можна будзе пабачыць, як куды можна трапіць, дзе гэта ўсё праходзіць, калі прыходзіць, як прыходзіць і гэтак далей. Інстаграм называецца Мінск, ніжняе падкрэсліванне Мінга. Я думаю, магчыма, ваш самім дадаць гэта ў апісанні відэо, таму калі раптам вам трэба больш інфармацыі, проста звяртайцеся да нашай сацыяльнай сеткі.
Ну, у анонсе на сайте есть посылочка на вашу Facebook сторонку, а на Facebook сторонце есть посылка на Instagram сторонку. Так что, у принципе, все люди досведчаныя, калі што можна знайсці. Дарэчы, раптам подумалася, вот калі вы раней там праводзілі ў верасні папярэднія фестывалі, каб не накладка не было с Октоберфестом, а зараз фактычна, ну, ледь там не наздру с Октоберфестом адбываеце, можа вам зладзіць калабарацыю у выніку ў наступным годзе сумесна? Выдатная ідэя. Зробім яшчэ і экстра гатунак піва, які будзе называцца Мінска Мінга, і будзем прадаваць яго за вялікія грошы. І нарэшце манетызуемся. Ну вот, все, дару бярыце. І спадзяюся, што ўсё ж таки трэці раз вот з вами сустракаемся, трэці раз абмяркоўваем фестываль, што ўсё ж таки, ну, некалі даеду да слаўнага горада Мюнхена, і калі не на фестываль, то прынамсі жыўцом пабачуся з вами. Дарэчы, Інна, я вам яшчэ падарунак вінен за ўдзел у праграме Ідэя Х. Я атрымала ад вас падарунок. Атрымалі, да. Бачыце, вы ну прамаўчалі, патрымалі б яшчэ адзін. Бачыце, хітрэйшы трэба быць. У любым выпадку, дзякуй вялікі усім, хто знаходіцца побач, ці хто мае жаданне і магчымасць. Я яшчэ раз раю далучыцца да фестываля беларускай культуры, які будзе адбывацца ў Мюнхене 11-13 кастрычніка. Там можна там как бы паралельна затрымацца і Октоберфест наведаць. Карацей кажучы, шмат цікавага. Ну, беларуская культура гэта найперш. Далучайцеся, заходзьце на сацыяльныя сеткі, на старонкі ў Фейсбуку, в Інстаграме фестываля, каб атрымаць больш дакладную інфармацыю пра месца, час, праграму і ўсё астатняе. Ну, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, каб сачыць за нашымі далейшымі сустрэчамі і эфірамі. Дзякуй вялікі, Інны, дзякуй вялікі, Хрысціна. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.